лісоўчыкі, цікавыя такія гістарычныя вайсковыя фармацыі. Іх, канешне, можна назваць вайсковай фармацыяй, але больш дакладна, на маю думку, будзе іх акрэсліваць як ірэгулярная кавалерія. Тут прасочваецца выразная аналогія падабенства з казакамі. Толькі в адрозненне ад казакаў, якія фармаваліся пераважна з сялянства, лісоўчыкі набіраліся са шляхты. Іх баяліся і паважалі. Яны выклікалі страх і цікавасць адначасова. Можна было захапляцца іх спрытнасцю і адвагай, альбо здрыгануцца ад колькасці здзейсненых імі злачынстваў. Найміты, ваяры сумнеўнай славы, авантурысты. Гэта была адна з самых незвычайных вайсковых фармацыяў Рэчы Паспалітай. А распачаў усё Александр Язэп Лісоўскі, шляхціч з Віленшчыны, удзельнік знакамітай бітвы са шведамі пад Кірхгольмам у 1605 годзе. Літаральна праз два месяцы пасля яе, калі жаўнеры не атрымалі грошай за службу, ён збунтаваў войска, зладзіўшы канфедэрацыю. Мэты канфедэратаў былі простыя. Калі сойм не можа знайсці грошай для тых, хто сваёй крывёю бараніў радзіму, яны возьмуць іх сілай. Атрад жаўнераў Лісоўскага нападаў на вёскі і нават мястэчкі, рабуючы цывільных жыхароў княства. Ягоны атрад усё пашыраўся, бо сярод служывага насельніцтва шмат хто меў прэтэнзіі да ўлады. Таму не дзіўна, што неўзабаве соймам Александр Лісоўскі быў пазбаўлены шляхецтва, выгнаны з Рэчы Паспалітай і асуджаны на смяротнае пакаранне ў выпадку вяртання на радзіму. Аднак такія навіны не вельмі засмуцілі гэтага авантурнага і да безразважнасці смелага вайра. Разам са сваім атрадам ён накіроўваецца ў Масковію. Там лісоўчыкі вельмі паспяхова змагаліся пад сцягамі Ілжэ-Дзмітрыя II. Лісоўскі ваяваў на баку Дзмітра II, вядомага ў расійскай гістарыяграфіі як Ілжэ-Дзмітрый II. Ён са сваімі некалькімі тысячамі ваяроў імклівымі ударамі браў Каломну, Галіч, здзейсняў паспяховыя паходы ў Новгародскую, Псковскую і Владзіміра-Суздальскую землі. Падчас чарговай вайны Рэчы Паспалітай з Масковіяй, каб адцягнуць расійскія войскі ад Смаленску, гетман Ян Кароль Хаткевіч накіраваў Лісоўска ў глыб непрыяцельскага абшару. Лісоўчыкі тады захапілі горад Карачаў, разграмілі пад Арлом войска князя Хаванскага, вырваліся да Волгі і сваімі дзеяннямі ў Паволжы звязалі буйныя царскія сілы, што дапамагло адстаяць Смаленск. У адной тагачаснай паэме гаворыцца: «Лісоўчык ваюе, што пажар бушуе». Лісоўчыкі з'яўляліся унікальным вайсковым фармаваннем. Не маючы ніякай абарончай амуніцыі, яны затое былі вельмі добра ўзброены наступальна. Кожны нёс пісталеты і мушкет, лук, шаблю, дымеў яшчэ палаш пад сядлом. За кошт адсутнасці абоза і лёгкасці амуніцыі перамяшчэнні іх былі імклівымі і нечаканымі. За дзень лісоўчыкі маглі прайсці каля 150 кіламетраў. Іх галоўным саюзнікам была нечаканасць, а галоўнай і адзінай тактыкай – вальная сеча. Неўзабаве Жыгімонт Ваза зразумеў, што мець лісоўчыкаў у саюзніках лепей, чым змагацца з імі. Ён прапанаваў ім службу на карысць Рэчы Паспалітай, і большасць, у тым ліку і Александр Лісоўскі, пагадзіліся на гэтую прапанову. Цяпер галоўнай задачай лісоўчыкаў была абарона ўсходніх межаў гаспадарства. У 1616 годзе нечакана занядужаў і сканаў Александр Язэп Лісоўскі. Але атрад не разышоўся, а проста абраў сабе новага камандзіра – Станіслава Чаплінскага. Не атрымліваючы грошай за службу,
яны лічылі сябе вольнымі забіраць любыя ваенныя трафеі. Вось чаму вокліч лісоўчыкі ідуць, выклікаў страх у месцічаў памежных гарадоў. Таму неўзабаве Жыгімон Тваза вырашае адаслаць іх як мага далей ад межаў Рэчы Паспалітай на службу да рымскага імператара Фердынанда II. Шалёны нораў лісоўчыкаў спазналі Чэхія і Вугоршчына, Нямецчына, Францыя і Італія. У вольны ад бітваў час літоўскія найміты жылі рабаваннямі і забойствамі, што зрабіла іх сумнавядомымі ў краінах Заходняй Еўропы. Яны нават атрымалі мянушку – вершнікі апакаліпсісу. Адну з самых знакамітых і ў той жа час загадкавых карцін вялікага Рэмбранта пазней так і назвалі – лісоўчык. Асоба вершніка застаецца загадкай, але відавочна і ягоная вопратка, і ўзбраенне цалкам маглі адпавядаць тым, што мелі лісоўчыкі. Калі пачытаць апісанні лісоўчыкаў і тагачасных людзей, і нават некаторых сучасных аўтараў, то можна ўлавіць такі арэал рамантычнасці, які іх ахінае. Ну, это смелы, адважны, хуткі, нечаканы для ворага. Мне здаецца, гэта звязана з тым, як звычайна ў народзе ствараюць вобраз разбойніка з арэалам рамантычнасці, то ў гэтым стварэнні прысутнічае пэўны элемент зайздрасці. Вось ён баявы, нікога не баіцца, што хоча, можа ўзяць. Я б таксама так хацеў бы, але не маю сілы ці не маю смеласці. Вот гэтым я тлумачу то, як іх апісваюць, як захапляюцца некаторымі іх вартасцямі. Але гісторык павінны быць аб'ектыўны. Гэта ўсё-такі рабаўнікі і авантурысты. Фактычна лісоўчыкі, як асобнае фармаванне, былі распушчаны ў канцы 20-х гадоў 17-га стагоддзя з канцом вайны са Швецыяй. Але асобныя атрады яшчэ існавалі некаторы час, наводзячы жах на сялянаў ды месцічаў, разбоем здабываючы сабе спажыву і сумнеўную славу ў гісторыі Рэчы Паспалітай. Фармацыя лісоўчыкаў – гэта прадукт свайго часу. Часу хаосу, слабасці дзяржаўнай улады, вайны са Швецыяй, з Масковіяй, непарадку. Улада аказалася вельмі слабой, не магла іх разагнаць фізічна сілай улада, значыць, адпраўляла куды-небудзь далей, брала на службу, не магла аплаціць, значыць, выпраўляла ў белы свет, каб бы аддалей ад краіны. І трэба сказаць, што лісоўчыкі праславіліся менавіта за межамі Рэчы Паспалітай і ў Масковіі, і ў Еўропі.